Як і всі пакуты, одну душу яны спархняють, а другую гартують до тривалості сталі. Тыя ж словы Васіля Быкова можна сказаць і адносна футбольных заўзятараў любога футбольнага клуба на гэтым свеце, ад Манчестер Юнайтед да Салігорскага Шахцёра. У кожнай краіне ёсць каманды, што былі на мяжы знікнення ці прапалі зусім. Ёсць такія здані і ў Беларусі. Вітаю, сябры! Вы на канале Фергі Тайм, і ў сённяшнім выпуску мы працягнем збіраць чэмпіянат з такіх прывідаў, бо толькі 7 з 16 клубаў сённяшняга чэмпіянату бралі ўдзел у першым турніры Незалежнай Рэспублікі Беларусь. Тож, збярэм другую васьмёрку зданняў беларускага футболу і побачым, што атрымалася. А папярэдні выпуск вы можете паглядзець па спасылцы ў версіі экрана. Цяпер Анатолій Анатолійович Капскі назаўсёды ўжо звязаны з барысаўскім БТ, аднак яго першай камандай была Фамальгаут Барысаў, а пра ўжо легендарны еўракубкавы сезон 2008 яго другой камандай БТ можете глянуць па спасылцы ў верхнім правым куце экрана. Каманда спачатку звалася Бярэзіна і гуляла ў трэцім дывізіёне. Змяніла назву на Фамальгаут, потым выйшла ў другі па рангу дывізіён і здавалася, што нават выйдзе ў першы, аднак да фінішу прыйшла толькі трэцяй. Тады ж у кіраўнікоў на ўсіх узроўнях узніклі пытанні і незадаволенасць складам каманды, бо трэнерскі штаб, што складаўся цалкам з украінцаў, меў у камандзе таксама і 8 украінскіх гульцоў замест выкарыстання мясцовых выхаванцаў. А Капскага не задавальняла адсутнасць праграмы развіцця клуба, і пазней ён стаў прэзідэнтам адроджанага БТ. Так і стаўся натуральны заняпад клуба у 96-м, калі Фамальгаут знік. А цяпер, мяркую, надышоў час узгадаць і пра гадзіннікавы клуб, што пранёсся імклівым промнем у футболе Беларусі. 2007 год стаў пладавітым на новыя футбольныя клубы, бо аматарская футбольная ліга Менска вырашыла выставіць каманду на афіцыйны чэмпіянат Менска пад назвай АФЛ 2007. Узімку 2014 года адзін з заснавальнікаў Зміцер Карпоўскі даведаўся, што гадзіннікавы завод Луч шукае каманду для прасоўвання брэнду. А пантанасць і напор Зміцера уразілі кіраўніцтва, і бакі заключылі рэкламную угоду, па якой у трэцім дывізіёне клуб атрымліваў бюджэт у $30 000, а ў другім 105 000. У 2015 годзе клуб выйшаў у другі дывізіён, а праз 2 гады дабраўся да эліты, нягледзячы на знятыя 10 ачкоў за даговарныя матчы летась. Тады ж клуб перастаў атрымліваць сродкі ад гадзіннікавага заводу, існуючы за кошт рэкламы прыватных кампаній. У той час у камандзе траціна гульцоў сумяшчала футбол з асноўнай працай. У першым дывізіёне ў цяжкай барацьбе Луч змог замацавацца, заняўшы 13-е месца ў апошнім туры. А ўжо ў лютым 19-го іх гадзіннікі спыніліся назаўсёды, бо клуб падпісаў дамову з магілёўскім Дняпром, і клубы аб'ядналіся пад назвай і Львоў. Гісторыя наступнага клубу пачалася пад назвай Забудова у 98 годзе ў Маладзечна, як фарм-клуба асноўнай каманды. Пасля пераехала ў пасёлак Чысць, потым клуб мяняў назву на Камунальнік, Забудову 2007. У пачатку 16-го клуб пад назвай Забудова Строй заявіўся ў трэці дывізіён 55-гадовым капітанам Мікалаем Мятліцкім. У пачатку 17-го клуб змяніў назву на Чысць і пазней выйшаў у другі дывізіён. Там замацавацца не атрымалася. Нягледзячы на атакуючы футбол, Чысць вылецела праз нестабільнасць складу і невысокі ўзровень футбалістаў. У красавіку 19-го каманда змяніла назву на Андердог, але вярнуцца не атрымалася. Тым не менш, каманда рыхтавалася павярнуцца праз чарговы заняпад магілёўскага Дняпра. Зрэшты, на пачатку вясны 20-го клуб не прайшоў ліцэнзаванне. Каманду пакінуў яе трэнер Мятліцкі, а гульцы разышліся па іншых клубах. У красавіку каманда вярнула назву Чысць, а неўзабаве вырашыла адмовіцца выступаць на рэспубліканскім узроўні. Проста цяпер Менская Дынамо не мае сур'ёзнага суперніка ў сталіцы. Аднак у нулявых всё было інакш. У другім годзе быў створаны клуб МТЗ Ріпа, што злучыў клубы Трактар і працоўныя рэзервы. Абрэвіятура напрыканцы назвы клуба расшыфроўвалася як Рэспубліканскі інстытут прафесійнай адукацыі. Каманда хутка прабілася ў вышэйшую лігу, але ледзьве там утрымалася. Іх наступны крок здзівіў усю Беларусь, бо клуб звабіў найлепшага тагачаснага трэнера Беларусі Юрыя Пунтуса, з якім і звязаны ўсе поспехі клуба. У 2005-м выйгралі кубак і бронзавыя медалі. Пазней каманда працягвала змагацца за прызавыя месцы. Пунтус сходзіў і вяртаўся,
каб яшчэ раз выйграць Кубак Беларусі бронзу. МТЗ Ріпа складаў тройку наймацнейшых беларускіх клубаў разам з барысаўскім БТ і менскім Дынама. Трактарысты нават грамілі БТ. В Еўракубках поспехі былі сціплымі, бо каманда максімум даходзіла да другого кваліфікацыйнага раунду. Яшчэ падчас першых праблем з заробкамі Пунтус пазычаў грошы гульцам сваіх ашчаджэнняў. Таксама браў пазыкі ў сяброў на павер. Далей пачаўся заняпад. Каманда страціла асноўных гульцоў. У 10-м годзе змяніла назву на Партызан, зладзіўшы апытанку для заўзятара. На пачатку 12-го года клуб мусіў знікнуць, але тут яго ўратавалі заўзятары. Сабраўшы грошы, выкупілі клуб і стварылі Партызан 2002, ды праз год заявіліся ў чэмпіянат вобласці. Дапамагалі сяброўскія клубы з Еўропы. Каманда рабіла турнэ па Нямецчыне з таварыскімі гульнямі і засталася ў другой лізе. Нават знайшла спонсара. Аднак, зрэшты ўсе палаяліся, сродкі зніклі, а клуб стаў менскім футбольным прывідам. Калі вы нешта чулі пра беларускую касметыку, то дакладна ведаеце гэтую кампанію, бо менавіта яна стала фундатарам футбольнага клубу «Аўтамабіліст» з горада Узда, змяніўшы назву клуба на «Біэліта Вітэкс» у 11-м годзе. Тое дазволіла выйграць чэмпіянат Менскай вобласці, маючы шмат вопытных гульцоў. Але, відаць, з часам касметыка дасведчанымі гульцамі не надта добра прасоўвалася і фінансаванне спынілася. Каманда змяніла назву на футбольны клуб Узда, ды вярнулася ў багну ніжэйшых дывізіёнаў. А ў сакавіку 23-го стала вядома, што клуб былых касметолагаў спыніў сваё існаванне ў прафесійным футболе. Цяперашні сезон чэмпіянату Беларусі стане чарговым, у якім адбудзецца віцебскае дэрбі паміж Віцебскам і камандай МЛ Віцебск. Папярэдняй назвай Віцебска была назва Лакаматыў, аднак у горадзе, дзе жыў Шагал і вучыўся Быкаў, у 90-х быў яшчэ адзін Лакаматыў, заснаваны аж у 49-м годзе. Каманду спадсавала беларуская чыгунка, але чорна-чырвоныя не падымаліся вышэй 10-го месца ў эліце, а ў 95-м пайшлі ў вандроўку па багністых дывізіёнах ніжэйшых ліг. Акрамя Лакаматыва, беларуская чыгунка спансавала і другі віцебскі клуб, а меў назву Лакаматыў 96. Аднак напрыканцы стагоддзя чыгуначнікі вырашылі засяродзіць всю падтрымку на адным клубе. І ў 2000-м каманда спыніла сваё існаванне. Цікавы шлях прайшла створаная 86-м Менская атака, што мела назвы Атака 407, Атака Аура і зрэшты наўпрост Атака. Клуб вырас з дзіцячай школьнай каманды. Пазней за 4 гады прайшоў шлях ад 3-го дывізіёна да 1-го і ў 95-м выйшаў у элітны дывізіён. У вышцы ледзьве не зачапіліся за бронзавы медаль, спыніўшыся за 1 крок да яго. 4-е месца і 3 балы не хапіла дэбютанту, каб абысці Дынама 93. Таленавітую каманду узначальваў малады трэнер Якаў Шапіра. На наступны сезон каманда трапіла ў Кубак Інтэртота, дзе нават абыграла ў Данецку мясцовы Шахцёр, які раней не змаглі абыграць нават Порту, Ювентус і Барселона. На вялікі жаль, атака прайграла разгром на рэшту гульняў за Ротарам, Базелем ды Анталья Спорам. Ужо тады пачаліся праблемы, бо каманда дабіралася на гульні ў Швейцарыі і Украіне аўтобусам, што нягож уплывала на якасць гульні. Пазней мяняліся ўладальнікі, сышоў таленавіты Якаў Шапіра. Футбалісты не атрымлівалі заробкі і ўрэшце аж 12 гульцоў былі куплены барысаўскім БТ Капскага. Калі хочаце паглядзець выпуск пра тое, як адараджалі барысаўскі клуб, пішыце аб гэтым у каментарах. Адметна, што за каманду гулялі вядомыя ў будучыні брамнік Васіль Хамутоўскі і Александр Ярмаковіч. У 98-м клуб стаў дыназаўрам. Без сумневаў, самым гучным футбольным прывідам стаў салігорскі Шахцёр, як на футбольным полі, так і па-за ім. Заснаваны ў 61-м годзе клуб напрыканцы 80-х тройчы выйграваў Кубак БССР. У 90-х змагаўся ўнізе табліцы. Аднак у 21-м стагоддзі толькі ў 6 чэмпіянатах з 23 заставаўся без медалёў. Стаў за гэты час 4 разы чэмпіёнам, 6 разоў узяў срэбра і 8 бронзу. Тройчы выйграваў кубак і цэлых 5 разоў выходзіў у фінал. Больш тытулаў маюць толькі БТ і Менскае Дынама. У Еўракубках Шахцёр Салігорску не прабіваўся далей за трэці раунд кваліфікацый. У сезоне 22-го года клуб выйграў свой апошні чэмпіёнскі тытул, але ўжо ўзімку 23-го стаў эпіцэнтрам найбольшага скандала ў гісторыі беларускага футболу. Бо следчы камітэт распачаў крымінальную справу па факце спробы подкупу удзельнікаў спартыўных спаборніцтваў. У выніку
клуб быў пазбаўлены заваяванага апошняга чэмпіёнства, а таксама 30 ачкоў у будучым сезоне 23 і 20 балаў у сезоне 24. Далей пачалося імклівае піке ўніз. У 23-м клуб яшчэ здолеў застацца ў эліце нават штрафам у 30 балаў, а ў 24-м вылецеў. Улетку 25-го года клуб запусціў працэдуру банкрутства і назаўсёды спусціўся ў шах. Тож, можаце глянуць, які чэмпіянат у нас атрымаўся на падставе 2 выпускаў. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце добры або гнеўны каментар пад гэтым відэа. Мне вельмі важна пачуць вашыя меркаванні і даведацца, якія тэмы вас цікавяць для наступных выпускаў. Ну а пакуль.